Сябры, вітаю у першым выпуску серыі «Гэта як завецца». Мы тут размовамі пра таксічныя адносіны балуемся. Перад тым, як пачнем, важны дысклеймер. Нашыя размовы могуць быць даволі непрыемнымі і балючымі. Я, конечно, не буду апавядаць пра кагосьці канкрэтнага, але гісторыі, прыклады, якія мы тут будзем агучваць, яны тыповыя, а таму яны пазнавальныя. Магчыма, вы заўважыце, што нешта падобнае адбываецца ў вашым жыцці. Можа быць, упершыню паглядзіце на гэта як на нешта ненармальнае. Упершыню усвядоміце сябе як ахвяру аб'юза, а можа і як агрэсара, хто ведае. У любым выпадку выправу, якую мы вырашаем, можа быць нялёгкай. А таму стаўцеся да сябе з паразуменнем. Прыслухоўвайцеся да сваіх адчуванняў падчас прагляду. Клапаціцеся пра ваш эмацыянальны стан. Пра сродкі псіхічнай самарэгуляцыі можна, дарэчы, на маім канале паглядзець. Вось тут. Карацей, уваходзьце ў гэтую тэму не спяшаючыся, у адпаведным вам тэмпе. Бярыце з яе тое, што вы можаце ўзяць зараз, а на астатняе прыйдзе час калісьці яшчэ. Што ж, узброеныя гэтымі парадамі, вырушаем. Сёння мы паразмаўляем пра тое, а што ж такое таксічныя адносіны ўвогуле і па якіх прыкметах іх можна распазнаць. Тут вось якая штука з таксічнымі адносінамі адбылася. Гэтае словазлучэнне стала вельмі затасканым, паўсядзённым і патрапіла ў сферу канаднай псіхалогіі. У выніку таксічнымі адносінамі сталі называць абсалютна што заўгодна. Шэф папрасіў дапрацаваць справаздачу, шэф токсік. Партнёр не выставіў у інсце вашу сумесную фотачку, ён токсік. Маці ў 13 гадоў не пускае ў начны клуб, вообще токсік, капец якая, фу такой быць. Так, але не. Давайте разбирацца, што ж такое таксічныя адносіны на самой справе. Таксічныя азначае атрутную. То бок, таксічныя адносіны нейкім чынам нас атручваюць, нас разбураюць псіхічна, часам і фізічна. Ведаеце, такі выраз ёсць. Цяжка плыць у сернай кіслаце. Вось гэта дакладна пра таксічныя адносіны. Прычым, гэта не важна з кім. З бацькамі, з партнёрамі, знаёмымі, калегамі, сужонкамі. Гэта не важна. Але гэта заўсёды нейкая адская сумесь. Давайте ж паглядзім, што ўваходзіць у яе склад. Першы, вельмі яскравы, але не адзіны, далёка не адзіны кампанент таксічных адносінаў – гэта фізічны, сексуальны і вербальны, то бок славесны гвалт. Гэта прям класічная класіка, сябры. Калі у якіх заўгодна адносінах вас б'юць, штурхаюць, любымі спосабамі прычыняюць вам фізічны боль, траўмуюць вас цялесна, прымушаюць вас да сексуальных адносінаў, калі вы гэтага не хочаце, крычаць на вас, абражаюць, крыюць матам, даюць нейкія зняважлівыя мянушкі. Гэта ўсё гвалт. І гэта аўтаматычна робіць адносіны таксічнымі. Тут гэта проста без варыянтаў, гэта ненармальна. Ні з кім, ніколі, ні пры якіх абставінах нельга абыходзіцца ні з кім падобным чынам. Тут я б хацела, каб да мяне прыслухаліся тыя гледачы і гледачкі, якія яшчэ ва юным узросце толькі пачынаюць будаваць з кімсьці адносіны. Увага! Калі вас абкладаюць матам, абзываюць вас самкай сабакі, бяжыце! Калі вас вымушаюць да сексу, пагражаючы, што інакш адносінам канец, бяжыце! Калі на вас паднялі руку, тым больш бяжыце! Бяжыце нават і тады, калі рука паднялася не дакладна на вас, а вось так, вы ругаецеся, а ў нейкі момант ён б'е кулаком у сцяну каля вашай галавы. Па вас, як бы не патрапіў. Патрапіць. Кулак, які аднойчы прыляцеў у сцяну, удараць аднойчы ў вас, у твар, у жывот, это аксіёма. Так здараецца заўсёды. І таму забудзьцеся, калі ласка, раз і назаўсёды пра гэтыя ўсе бздуры, пра б'е, значыць, любіць. Крые матам, гэта ў него такі тэмперамент. Швыраю мяне прадметы, гэта ён стаміўся, на яго начальнік наехаў. Яшчэ больш забудзьцеся вось пра такое. Са мной іначай нельга, я па-добраму не разумею, ён з мяне чалавека робіць. Калі вы так пра сябе думаеце, вам тэрмінова патрэбна дапамога. І вы яе не ад агрэсара атрымаеце. Ніякіх пабояў, пагрозаў, лаянкі ці прыніжэння ў якасці выхавання быць не можа. Так, і ў дачыненні да дзяцей таксама, калі што. Ніякага вось гэтага мяне лупцавалі, і я чалавекам вырас. Вы выраслі чалавекам не дзякуючы рэменю, а насуперак яму. Мае вам з гэтай нагоды спачуванні.
З вами не мелі права так абыходзіцца. З вашымі дзецьмі таксама нельга так абыходзіцца. Яшчэ адна вельмі важная заўвага, пра якую я не магу тут не сказаць. Вось пра ўсё гэтае збіў, а потым на каленях стаяў, прабачэння прасіў, кветкі дарыў і нават слязамі плакаў. Бяжыце! Ну, а раптам чалавек памыліўся, быў на нервах, зла не хацеў, чаго ўжо адразу бегчы, ну а як жа другі шанец? Глядзіце, што тут адбываецца. Самая простая сітуацыя. Чалавек выйшаў з сябе і ударыў вас. Гэта значыць, па-першае, што ў яго праблемы з кантролем гнева. Па-другое, ён ужо пераадолеў бар'ер паміж лаянкай і фізічным гвалтам. Ну, бо гэта заўсёды нейкі крок. Я магу вельмі моцна злавацца, лаяцца, крычаць, высвятляць адносіны, качаць права і ўсё што загодна. Але на тое, каб прычыніць фізічны боль, заўсёды ёсць нейкая ўнутраная забарона. І каб ударыць першы раз, яе трэба зламаць гэтую забарону. А той, хто ударыў, ён уже на гэта здольны. І, можа, дарэчы, ён з вамі не першы раз, калі ён падымае руку. І цяпер, глядзіце, кантроль гневу і ўменне абыходзіцца з ім экалагічна, ну гэта значыць без шкоды для атачаючых, да? Гэта псіхалагічныя навыкі. Гэтым можна навучыцца гэтым, да? Цяпер пытанне. Ваш хлопец гэтаму вучыцца? Вось вельмі канкрэтна ударыў, сам спужаўся, што да такога дайшло, усвядоміў, што так быць не можа, і пабег рысью да псіхолагаў, шукаць групу падтрымкі, праходзіць трэнінгі, тэрапію, ўсё такое. Не? Тады псу пад хвост ягоныя апраўданні і прабачэнні. Яшчэ другі варыянт. Ён агрэсіўны пад уздзеяннем нейкіх рэчываў, алкаголю, наркотыкаў, травы, вось такога ўсяго. Так, прагучала слова наркотыкі, таму трэба дысклеймер. Канал «Мае сэнс» выступае супраць наркотыкаў. Наркотыкі – гэта зло. Не спажывайце іх і нават не каштуйце. Фу! Гадасць. Ну, окей, вяртаемся. Калі хлопец агрэсіўны пад нейкімі рэчывамі, дык ці ён канкрэтна лечыцца ад залежнасці? Ну, бо так, калі ён ведае, што па п'яні ён б'е сваю дзяўчыну і пры гэтым не кідае піць, то гэта залежнасць. Калі не лечыцца, псу пад хвост прабачэння. Проста падумайце лагічна. За кошт якой такой чароўнай сілы ён стрымаецца наступным разам? Ён будзе такім жа п'яным, гэтак жа будзе раздражнёны на вас. Ну, што павінна яго стрымаць? І апошняя прыгада. Проста такая суперчырвоная лямка, убачыўшы якую трэба уцякаць не хутка, а вельмі хутка. Это вось такое. Дарагая, прабач, я так жудасна паступіў, я цябе ударыў. Ну, просто ты ў той момант мне сказала, што я не меў рацыі, і меня гэта так выбесіла, ну прям так выбесіла, што вось я вот так. О, ось гэта сапраўднае майстэрства. Вы заўважылі, што ён зрабіў? Ён пераклаў віну за збіццё на вас. І он-то, канешне, пабіў, але вы-то, вы ж яго давялі. Вы ж яму такое, што такое сказалі. Гэта прям чырвоны транспарант на 100%. Бо гэта менавіта тое, што ён будзе казаць, збіваючы вас і ў другі, і ў 22 раз. Толькі ён выбачацца перастане. Гэта ж вы яго давялі. Вы выбачайцеся. Карацей, бяжыце. Ну што ж, падаецца, фізічны, сексуальны і вербальны гвалт збольшага зразумела. Адразу скажу, што мы яшчэ паразмаўляем пра іх падрабязней на наступных сустрэчах. Ну, а пакуль, калі засталіся пытанні, заўвагі, удакладненні ці прыклады па гэтым пункце, то пішыце ў каментарах. І ўзнікае тады пытанне. Чаму людзі не сыходзяць, калі ўсё так дрэнна? Адказ у яшчэ адной прыкмеце таксічных адносінаў. Яна настолькі важная, што ёй мы таксама прысвяцім асобныя відэа, а пакуль проста назовём. Сітуацыя таксічных адносінаў – гэта сітуацыя залежнасці аднаго партнёра ад другога. Залежнасць можа быць псіхалагічная, фінансавая, любоўная, без розніцы. Будзем абмяркоўваць яе і сузалежнасць яшчэ асобна. Ну, а пакуль пойдзем далей, бо тэма таксічных адносінаў яшчэ далёка не вычарпаная. Такім чынам, фізічны, вербальны, сексуальны гвалт – гэта відавочныя прыкметы таксічных адносінаў. Але ёсць і больш цьмяныя, больш тонкія моманты, якія атручваюць нам жыццё, але часам не так лёгка паддаюцца апісанню словамі. І гэта, дарэчы, вельмі страшна. Мне хрэнова, а паскардзіцца няма на што. Амаль немагчыма адказаць канкрэтна на пытанне, дык а што, ён ці яна агрэсар, тому што жанчыны таксама могуць быць агрэсамі. Так вось што яна робіць? Тым не менш, гэта таксама прыкметы таксічных адносінаў. Ну, а менавіта. Напрыклад, адчуванне таго, што вы укладаеце ў адносіны больш,
чым ад іх атрымліваеце. У больш шырокім кантэксце, калі па-за адносінамі вы адчуваеце сябе лепей, чым у іх рамках. У наступных размовах мы разбяромся, што менавіта дае такое адчуванне. А зараз проста паспрабуйце зафіксаваць, ёсць такое пачуццё ці няма. Ці няма адчування, што адносіны цягнеце толькі вы адзін ці вы адна. Што партнёру, партнёршы, сябру, сяброўцы, мужу, жонцы, калегу, як быццам яны дарам не здаліся. Вы вырашаеце ўсе праблемы, вы ствараеце атмасферу, вы ініцыюеце размовы, сумесныя дзеянні, а аддачы няма. У выніку вам падаецца, што калі вы не будзеце лезці вон са скуры і падтрымліваць адносіны, то яны як бы проста разваляцца. Дарэчы, так можа быць на самай справе. Ці іншы варыянт. Вось паўсюль вы паважаны чалавек, вас любяць, цэняць, шануюць, прымаюць. І толькі з адным нейкім чалавекам быццам бы штосьці ламаецца. З ім ці ёй вы вечна нейкі небарака, бязглуздая, неумелая, ўсё робіце не так, вамі ніколі не задаволеныя, вашых поспехаў не заўважаюць, вашых патрэбаў не ўлічваюць. Мае, такое можа здарыцца і з цягам часу. Вы лічылі сябе нармальным, добрым, разумным чалавекам, у вас былі сябры, вас шанавалі, любілі, кахалі. І тут, пасля якогасьці часу ў адносінах вы бачыце, што у вас поўная каша ў галаве, самаацэнка разбураная, асабістыя межы ляжаць у руінах, сяброў няма, затое ёсць нейкі чэл, які жыве з вамі, паніжае, пагражае, карацей робіць усю гэтую хтонь, аб якой мы з вамі размаўляем, і робіць выгляд, што менавіта так яно і мае быць. Страшная карціна. Далей. У выніку ўсяго, што мы апісалі вышэй, вы адчуваеце сябе незразумелым, непрынятым, непажаданым, вы злуецеся, і нават самі не разумееце, чаму. Вы не кантралюеце свае эмоцыі, можете апынуцца ў дэпрэсіўным ці субдэпрэсіўным стане. А калі да вас яшчэ прыменяць брудныя маніпуляцыі, кшталту газлайтынгу ці неглекту, так з глузду з'ехаць недоўга. У самым прамым сэнсе, бо ўсе гэтыя гадасці яны накіраваныя менавіта на тое, каб звесці з розуму. Мы пра іх яшчэ асобна пагаворым у наступных відэа. Яшчэ адна прымета таксічных адносінаў – гэта вы ў іх як бы становіцеся найгоршай версіяй сябе самога ці сябе самой. Таксічная сяброўка вымушае вас пліткарыць. Ось вы ні з кім не пліткарыце, вам гэта наогул не цікава, нават агідна. А з ёй сустрэліся і пайшло-паехала. Потым так гадка на сэрцы, тыпа, што такое зараз было. Вы як бы сябе самую не пазнаёце. Альбо ваш муж ці жонка пастаянна з вамі конкуруе. Вы і азірнуцца не паспяваеце, як уже чамусьці даказваеце, што вы лепшая, вы круцейшая, што ваш поспех гэта ого-го, а ягоны гэта так жук чихнуў. З іншымі людзьмі вы наогул трымаецеся такой пазіцыю супрацоўніцтва, не канкурэнцыі. З усімі добра, толькі з кімсьці адным, штосьці ідзе не так. Далей, і гэта вельмі важна. У таксічных адносінах вы ніколі не чуеце сябе ў бяспецы. Не абавязкова фізічных, бо, можа, вас не б'юць. Але з нейкім чалавекам вы ўвесь час у напрузе, вы вымушаны пільна сачыць за яго ці яе рэакцыяй. Вы кантралюеце свае словы, інтанацыі, дзеянні, бо наймалейшае парушэнне і ў вас пачнуць плявацца ядам. Па-ангельску гэта называецца walking on eggshells, хадзіць па яйкавых шкарлупках. Такая вельмі слушная метафора. А паколькі хадзіць па гэтых шкарлупках і іх не растаптаць не атрымліваецца, то наступны пункт у таксічных адносінах вы заўсёды вінаваты ці вінаватыя. Таксічныя людзі неяк так выкручваюць справу, што гэта менавіта вы заўсёды нешта робіце не так. У гэтага нават назва ёсць shift blaming, перасоўванне віны. І гэта асобны від мастацтва для токсікаў. Мы ўжо крыху пабачылі гэта на прыкладзе хлопца, які вас абвінаваціў у тым, што ён вас пабіў. І будзем яшчэ падрабязней пра гэта размаўляць у адным з наступных відэа. Што яшчэ можа паказаць, што вы ў таксічных адносінах? Напрыклад, хлусня. Партнёр пастаянна ці часта вам хлусіць. У дробязях ці па-крупнаму. Хлусіць нават тады, калі гэта не мае ніякага сэнсу. Сказала, што пайшла на канцэрт Моцарта, а насамрэч была на канцэрце Бетховена. Хлусіць нават тады, калі хлусня відавочная. Это ты з'еў маю шакаладку? Не я. Як не ты, мы ж удвух жывём, больш няма каму. Ты сама з'ела і забылася. Не, дакладна не ела. Калі ты з'еў, ты скажы, я ж не ругаюся, просто хачу ведаць. Не, гэта не я. І так вось да бясконцасці. Пра хлусню з больш сур'ёзных нагодаў я нават зараз не кажу. Асабліва жорсткая хлусня – гэта ўжо згаданы газлайтынг. Гэта страшная рэч, мэта якой падмяніць рэальнасць ахвяры.
можа давесці чалавека да псіхушкі. Пра яго таксама асобна пагаворым у відэа. Да хлусні дададзім здрады ў сужонскіх ці партнёрскіх адносінах, асабліва калі гэта паўтараецца і калі партнёр ці партнёрша не збіраецца змяняцца. У яе ці ў яго ўсё ж нармальна. Гэта ў вас праблемы, што ў вас нейкі вузкі далягляд, што вы не можете зразумець яго імкнення да разнастайнасці. І наогул, была б ты нармальная, мне б не прыходзілася хадзіць налева. Памятайце, вы заўсёды вінаватыя. Што яшчэ? Маніпуляцыі замест прамой камунікацыі. Іх мільён розных, мы таксама будзем пра іх казаць у наступных відэа, але тут у двух словах. Сэнс маніпуляцыі ў тым, каб не пакінуць вам выбару і вымусіць зрабіць тое, чаго хоча партнёр ці партнёрша, прычым пажадана так, каб вы прынялі гэта яго жаданне за сваё ўласнае. Для гэтага можна, напрыклад, ціснуць на вашае пачуццё віны. Ось так. Можна сказаць напрамкі: калі ласка, памый посуд, я стамілася. А можна зманіпуляваць. Это ж вось ніхто ніколі не падумае, што я стомленая прыйшла з працы. Ніхто ж не памые посуд, каб я вярнулася ў чыстую кухню. Канешне, хто я ў гэтым доме? Прыслуга. Што з ёй цырымоніцца? Клас. Акрамя ціску на віну, тут яшчэ звыш абагульнення. Ніхто, ніколі, варыянт усе, заўсёды, паўсюль, нідзе і гэтак далей. Мы ж разумеем, што жыццё, яно насамрэч разнастайнае. Яно рознае, но вельмі рэдка і вельмі рэдка нешта адбываецца заўсёды ці ніколі. Але што гэта такое ваша рэальнасць, каб маніпулятары з ёй лічыліся? У такіх абставінах вы попросту не можаце пабудаваць нармальны адэкватны дыялог. Запытацца, што здарылася, ці атрымаць ясны адказ, выказаць свае жаданні і патрэбы, падзяліцца сваімі перажываннямі. У адносінах з токсікамі гэта як у амерыканскіх крыміналах. Усё сказанае вамі можа быць выкарыстана супраць вас. Я б нават дадала, не можа, а абавязкова будзе. І не сказанае вамі таксама будзе. Далей. Пастаянная крытыка па справе і без. Памятайце, вы заўсёды вінаватыя. Вы заўсёды ўсё робіце не тое, не так, не ў той час, не ў тым месцы, не тым спосабам, не з тым выразам твару, не з тымі думкамі, не па тых прычынах. Без варыянтаў. У гэтым і ёсць асноўная бяда таксічных адносінаў. Няма спосабу зрабіць слушна. Вось неяк так і звярнуцца, вылезці са скуры вон, і чтоб каб і ў час, і як трэба, і каб агрэсар задаволіўся. Надзея на гэта ўтрымлівае сотні тысяч людзей у разбуральным, атрутным асяроддзі таксічных адносінаў. Надзея гэта, як вядзецца, памірае апошняй. Тым больш, што агрэсары яе яшчэ і падтрымліваюць часам. Мы пра гэта пагаворым таксама ў наступных відэа. Але не, тут жыццё важна зразумець. Вы ніколі не будзеце дастаткова добрым. Вы ніколі нічога не зробіце слушна. Зразумела, па меркаванню агрэсара. Атрымала 5, чаму не 2? Чаму не за чвэрць? Чаму не алімпіяда? Чаму не міжнародная? Павышэнне па працы? А чаму не раней? А чаму на 1 грейд наверх, а не на 2? А чаму аплату паднялі на столькі, а не на столькі? Насамрэч, гэта наогул не залежыць ад таго, што і як вы робіце. Тое, што вы не дацягваеце і не маеце рацыі, гэта налада па змоўчанні. Гэта базавая настройка, па-іншаму не бывае. І ў гэтым есть жах. Яшчэ такая штука. Ігнор. Вас, вашых патрэбаў, жаданняў, словаў. З вамі могуць не размаўляць. Глядзець скрозь вас. Уздрыгваць, убачыўшы вас у пакоі, тыпу, опа, што тут яшчэ нехта жыве. Вашыя патрэбы могуць не ўлічвацца, нават вітальна. Это мае яшчэ асобную назву неглект, мы пра это пагаворым. Вы хварэеце, для вас не сходзіць у аптэку, не згатуюць вам паесці. Вас як бы не існуе. Вы адчуваеце сябе пры чалавеку, ці то прыслугай, ці то наогул мэблі. Страшная рэч. Можа даводзіць да дэпрэсіі, нават да самагубства. Таксама будзем пра гэта размаўляць. І ўсё гэта разам называецца псіхалагічным гвалтам. Ягоныя праявы мы будзем яшчэ шмат разбіраць, выкрываць, называць сваімі імёнамі. Бо гэта вельмі складана часам ухапіць. Трэба гэта рабіць разам. Падсумоўваючы, калі вас б'юць, лаюць, паніжаюць, змушаюць да сексу, гэта дакладна таксічныя адносіны. І па гэтых прыкметах іх лёгка распазнаць. Іншыя прыкметы, яны больш цьмяныя. І найлепшая парада тут – давярайце сваім адчуванням. Калі вам у адносінах дрэнна, на гэта ёсць прычына. Нават калі вы яе не можаце апісаць словамі і, можа, пакуль наогул не ведаеце, у чым рэч. Калі вам падаецца, што адбываецца нейкая ерунда, вам не падаецца. І з гэтым можна нешта зрабіць. Што? Убачым у наступных відэа.
Ну, а пакуль будзем памятаць, што ў таксічныя адносіны лепей не ўлазіць, чым потым з іх выбірацца. Спадзяюся, гэтае відэа вам дапамагло. Цяпер вы будзеце лепей заўважаць атруту ў адносінах. Ну і калі так, то паставце лайк, падпішыцеся на канал, раскажыце пра гэтае відэа знаёмым, магчыма, яны таксама пакутуюць ад таксічных адносінаў, пакуль не ведаюць пра гэта. Ну, а мы будзем разам праводзіць дэтокс, бо гэта мае сэнс.